Вітаю вас, мої любимые бубочки з Ютубу. Сёння мы ў асаблівым месцы. На полігоне для танкаў. Вон той танчык пра гэта нагадвае. Сёння мы здымаем відэа, пра якое я мару вельмі даўно. Нарэшце ў нас з'явіліся магчымасці для гэтага. Нямецкія кулямёты другой сусветнай. У маіх руках вы бачыце МП-40. Мяркую, з яго мы сёння і пачнём. Хутчэй за ўсё, гэтага малыша вы бачылі ў фільмах, у кнігах пра яго пісалі. Даволі сумныя кнігі, дарэчы. Сёння мы пашмаляем як трэба. Ну што, пагналі? Як я ўжо казаў, першым у нас МП-40. Аўтамат, 9 мм. Ну што, запалім? Затвор адкрыты. Так лёгка кантраляваць. Ён як швейная машынка. Гэтак жа павольна і цыклічна. Такая пальба мне даспадобы. Бывай, мой шметерлінг! МП-40 гэта вельмі круты і шырока вядомы аўтамат. Крутая рэч. Але я люблю вось гэта. Што значыцца яны рабілі? Вайна працягвалася, арміі было патрэбна больш вагнепальнай зброі. Таму вось гэта, на маю думку, пэўна, галоўны вынік працы Хьюга Шмайсера, а менавіта СТГ-44. Гэтая рэч, па сутнасці, прадзядуля ўсіх сучасных штурмавых вінтовак у двукоссі. Як вы бачыце, тут ужо ёсць моманты, якія мы ўспадкавалі. Напрыклад, прамежны патрон, рукоятка пісталетнага тыпу, пераключальнік аўтаматычнай стральбы. Гэта першая штурмавая вінтоўка сучаснага ўзору. Вельмі крутая, я ніколі з такіх раней не страляў. І мне не церпіцца. У нас тут затвор вертыкальнага тыпу. Бачыце? Адкрываецца, калі затворная рама ідзе назад. Падобна да АК. Пра гэта мы яшчэ пагаворым, але гэта не АК. Калі захочаце, я магу зняць пра гэта асобнае відэа, але не гэтым разам, добра? Як у АК, тут газавая камера з доўгім поршнем штока. Ён ідзе назад, хапаецца тут, адкрывае замыкальны механізм, вяртаецца назад, скідвае баёк, бярэ наступны патрон, дасылае яго, і ўсё паўтараецца нанова, пакуль не скончацца патроны. Менавіта гэта я зараз і зраблю. Для мяне гэта інтымны момант, бо я ніколі раней не страляў з такой зброі. Трэба быць акуратным. Гэта ж аўтамат. Давай, бэйба, дзеля Фатерлянда. Я вельмі расчараваў Фатерлянд. Вось так. Малайчынка. Вось халера. СТГ-44 была вельмі добрай зброяй у даволі цікавы перыяд гісторыі, як уласна і МП-40. Але часам, калі хочаш дасягнуць большага, табе спатрэбяцца большыя шарыкі. Ну ці барабаны. Мы пераходзім да, напэўна, маёй самай любімай часткі. Да нямецкіх лёгкіх кулямётаў. А пачынаем мы, вядома, з МГ-15. МГ-15 – гэта прадзед самых вядомых нямецкіх кулямётаў другой сусветнай. МГ-34 і МГ-42. Гэты кулямёт з адкрытым затворам і 9-мм патронамі Маузер, якія я зараз паспрабую зарадзіць. Раней я ніколі не меў справы з такой сістэмай. Так, цяпер трэба закрыць. Гэта я ўмею. Пасунуць наперад і закрыць. Здаецца, гатова. Будзе горача. Ашалець, які ж ён хуткі. Ну, хіба пакуль не заела. Здаецца, МГ-15 я не дужа спадабаўся. Сёння мы называем такое газлайтынгам. Але добра. Паспрабую яшчэ раз. 3, 2, раз. Трасца. Я манаў. А гільзы даволі гарачыя. 3, 2, 1.
Так, яшчэ адзін тёпленькі. Такая клёвая штука, калі не заядае. Не буду хлусіць, гэта было круто. Але цяпер час перайсці да МГ-34. Менавіта з гэтай любасці мы сёння не можам пастраляць. Бо так, гэта сапраўдны МГ-34, але ягоная ствольная скрынка была замененая на недзеяздольную. Такое сабе, калі шчыра. Але, на нашае шчасце, мы маем яшчэ адзін кулямёт, і ён яшчэ бальшэйшы за папярэдні. Барабаншчык, а збацай-ка нам, калі ласка. МГ-42. Піла Гітлера. Гэта, на маю, не тое каб прафесійную думку, кароль усіх кулямётаў другой сусветнай. Мяне аж трасе, як хачу пастраляць. Адна з найцікавейшых фішак МГ-42 у параўнанні з іншымі кулямётамі ў тым, што ты можаш замяніць ствол, калі ён вельмі распаліцца. Гэта робіцца вось так. Выцягваеш ствол вось з гэтага боку. Не ведаю, ці правільна я раблю. Потым засоўваеш назад. Вось так. Мушу трапіць у пас. І гатова. Закрыў і страляй. Звычайна ты не кладзеш назад распалены ствол. Ты яго вымаеш і кладзеш новы, халодны. Гэта не халодны, таму мы паклалі халодны ствол, бо ён не гарачы. Тут у нас прыёмная скрынка, таму, каб зарадзіць, трэба падняць свечку. Бяром ленту. Закрываем. І ўсё гатова. Я пачуў гук блізкай перамогі. Пачынаем. Ну што, пастраляем? 3, 2, 1. Я бошам. Ошалеть, мужик. Ein, zwei, drei. Вышэй пайшло. Такія рэчы паляпшаюць патэнцыю. Дзякую вам, што паглядзелі гэтае відэа. Калі вам падабаюцца такія штукі, паглядзіце іншыя відэа. Мы здымем яшчэ больш дэтальныя агляды усялякага гаўна, але шчыра, я зараз проста на нябесах ад шчасця. Дзякуй камандзе Drive Tanks за тое, што зладзілі гэтае свята. Проста фантастыка. Ну і вядома, бубачкі мае, пабачымся з вамі ў наступным відэа. Дзякуй вам. Дзякуй. Бляха, як жа круто. Нешта мне падказвае, што закрываць пальцам газаадводны канал дрэнная ідэя. Гэта аўтамат. Ты што тут? Стары аўтамат. Спадзяюся, што з другім магазинам нам больш пашчасціць. Так, пачатак гаўно.